Як жа сплесці каляднага павука? Я раскажу асноўныя этапы, якія падыдуць як для майго набору, так і для вашых імправізацый. Што нам трэба? Саломка розных памераў, у наборы павінны быць 3 памеры, ніткі для кутасіку чырвоныя, ніткі для зборкі любога колеру, абы крэпкія былі, іголка тонкая і нажніцы. Ну, пачынаем. Я ўжо разабрала саломку па памерах, зараз уцягваю нітку для зборкі ў іголку. Даўжыню бярыце паболей, не шкадуйце. Пачынаем мы з маленькіх элементаў. Бяром 4 маленькія саломінкі і прасоўваем праз іх іголку з ніткай, проста па чарзе. А ў канцы нітачкі трэба звязаць, каб атрымаўся такі квадрацік. Далей бяром яшчэ 2 саломінкі і таксама прасоўваем у іх нітку. Знаходзім суседні вугалок гэтага квадрату і прывязваем туды нітку. Я спачатку проста прасоўваю пад ніз, а ўжо другі раз завязваю з вузельчыкам. Тут важна не спяшацца і кожны раз папраўляць саломку, каб яны ляжалі побач усе. Ну і важна таксама дужа не зацягваць. Ну і далей мы працягваем. Зноў 2 саломінкі, вузельчык у наступным вугалочку. Тады яшчэ раз і яшчэ раз. Звярніце ўвагу, бывае такое, што саломінка ад ніткі рвецца. Яна пралазіць туды ўнутр і з'яўляецца такая трэшчынка. Мы не пужаемся, у наборы ёсць дадатковыя саломінкі, проста гэту выкідаем, а бяром новую. У выніку мы атрымліваем такую 4-канцовую зорку, як быццам бы. Апошні вузельчык я завязваю 2 разы для надзейнасці. Ну і нітку тут можна абрэзаць. Тады адразаю яшчэ 2 кавалкі ніткі, ну такія сантыметраў па 10 можа быць. Далей бяру 2 супрацьлеглыя вугалочкі гэтай зоркі, уздымаю іх уверх і злучаю. Завязваю нітачкай на вузел. Тут можна нітачкі пакінуць. Далей 2 іншыя вугалочкі, таксама супрацьлеглыя, я бяру і з іншага боку таксама завязваю нітачкамі. Так, яно можа развальвацца быццам, але не пужаемся і упэўнена завязваем тое, што нам патрэбна. У выніку атрымліваецца галоўны элемент павука, такі як быццам бы выцягнуты куб. Я так яго і буду называць далей. І менавіта такіх кубоў нам трэба будзе нарабіць. Нітачкі, дарэчы, пакідаем толькі з аднаго боку. Вось там, дзе мы ці першы раз завязалі, ці другі раз. З другога боку мы абразаем. З маленькай саломкі трэба зрабіць 5 такіх кубікаў і адкладваем іх у бок. Тады бяром сярэднія саломкі па памерах і робім роўна тое самае. Павінен атрымацца такі кубік 1 з сярэдняй саломкі. Збіраем квадрат, вузельчык, тады па 2 саломінкі і вузельчык. І зноў 2 саломінкі, вузельчык. А ў канцы завязваем гэтыя супрацьлеглыя вугалочкі. Далей бяром самыя вялікія саломінкі. Велізарны куб у нас таксама будзе 1. Ну і яго робім абсалютна гэтаксама па